Сказки на слушна. Сонечная казка. Аўтар Наталья Бучынская. Аднойчы Сонейка, напрацаваўшыся за доўгі летні дзень да знямогі, сабралася ісці на адпачынак. Зірнула задаволена на багрэтую зямлю. Уся гаспадарка дагледжана. Соладка пацягнулася і рушыла па небасхілу да вялікай гары, што ля возера. Кацілася і раптам аж войкнула ад болю. Што такое? Ды гэта ж зноў праменчыкі заплыталіся ў галінках дрэў. Дзяўчаткі, якія маюць доўгія валасы, добра ведаюць, як гэта балюча. Тузанулася Сонейка раз-другі, безвынікова. Шчакаўшы хвілінку, клікнула. «А ну, малеча, хуценька да мяне!» Ды дзе там? Праменчыкі яшчэ больш развесяліліся, сплялі арэлі з гнуткіх травінак, ды давай гушкацца, а іншыя ў сонечных зайчыкаў гуляюць. Трэція караходам вакол сонечнай палянкі пусціліся. Сонейку спаць ахвота, пазяхае, пацягваецца. Так, здаецца, і заснула б проста на небе. Але ж нельга, у сне сонца становіцца яшчэ больш гарачым. Так і спаліць зямлю нядоўга. Да таго ж, сярпок месяца ўжо засвяціўся. Яшчэ некалькі хвілінак, і зоркі зазіхацяць. Што ж гэта будзе, калі людзі адразу ўсе свяцілы на небе ўбачаць? Перапалохаюцца, замітусяцца, будуць зноў канец света прадказваць. Іх гвалт і лямант не дасць ні хвілінкі супакою. Разважаўшы гэтак, Сонейка зноў памкнулася рушыць далей. І не з месца. Ну, тут ужо ніякага цярпення не хапае. Усердзілася Сонейка, схапіла сярпок месяца, ды жах па сваім промням валасам і кінула іх у возера. А само хуценька за гару кульнулася і адразу ж заснула. А возера аж заіскрылася. Забурліла вадзіца, водарасці імгненна ў рост пайшлі, а рыбы такую свістапляску ўшчынілі, што з вады ледзь не пад аблокі падскокваюць. Яно і зразумела, жывую сілу сонечныя промні маюць. Назаўтра Сонейка прачнулася рана-рана. А як жа, гэтулькі турбот, і спешна рушыла па нябеснаму шляху над возерам. Летні дзень пачынаецца. Тут няма калі марудзіць. Але ўсё ж на адно толькі імгненне кінула вокам на возера. Бы у люстэрка. Авой, не праменчыка, сорам які. Я ж лысая. Сонца залілося чырванню і бачком схавалася за бліжэйшую хмарку. Але ў хмарак свае справы. Гэта якраз дождж некуды нясе. Нельга іх затрымліваць. Што ж рабіць? Як людзям на вочы паказацца? Промні, канешне ж, часам дакучаюць. Ніколі не сабраць іх у пару. Але ж у іх уся яго краса. Ды і памагатыя, добрыя, у кожную шчылінку прасочацца, кожнаму зярнятку пяшчоту Сонейка данясуць. Аж не паслухмянікі ды гарэзы. Дык што ж ты зробіш? А тут ужо і людзі на зямлі прачнуліся, заварушыліся. Са здзіўленнем у неба паглядаюць. Сонейка лысая ды чырвоная. Што за прыгода такая? Чаго чакаць ад такога сонца? Кінуліся будзіць старую бабулю-знахарку. Яна зёлкі розныя ведае. Можа, і пра сонца што скажа. Пакуль яны да бабулі ў хату, Сонейка хуценька бух у возера. Яно нават не чакала такой удачы. Промні шусь на сваё месца. Вядома ж, нябесныя жыхары. Пазабаўляліся трошкі ў вадзіцы і досыць. Вынырнула Сонейка, падскочыла, па небе пакацілася. Светлая, прыгожая, промні жменей рассыпае вакол. Бабуля-знахарка выйшла з хаты, пастаяла, паглядзела, усё як мае быць. З чаго сыр-бор учынілі? Ідзіце, людцы, працуйце, няма з чаго турбавацца.
З тых пор гэтая гісторыя час ад часу паўтараецца, бо сонца ўжо многа мільёнаў гадоў сагравае нашу зямлю. А вада у тым возеры, куды Сонейка кідае свае валасы промні, так і засталася жывой вадой. Можа, хто-небудзь з вас яго і адшукае. Прыгледзьцеся, за якой гарой панад возерам сонца спаць кладзецца. Казкі на слушна.